Штогод 21 лютага ва ўсім свеце адзначаецца Міжнародны дзень роднай мовы. Дата значная для кожнай нацыі і кожнага народа. Традыцыйна да яе ў Беларусі праводзяць рэспубліканскую дыктоўку, тэкст якой падрыхтаваны Інстытутам мовазнаўства імя Якуба Коласа. Да маштабнай патрыятычнай акцыі далучыліся і гродзенскія установы вышэйшай і сярэдняй адукацыі, сферы культуры, а таксама калектывы прадпрыемстваў. На некаторых пляцоўках пабывала і наша здымачная група. Студэнты і выкладчыкі ўсіх факультэтаў Гродзенскага медыцынскага універсітэта, а таксама кіраўніцтва установы, усяго больш за 100 чалавек сабраліся ў адным месцы і ў 1 гадзіну, каб напісаць тэкст. Сёлета дыктоўка была прысвечана яшчэ году беларускай жанчыны. Таму яе ўдзельнікі пісалі паэтычны тэкст Алеся Званака «Беларускія жанчыны». Кожнае слова гэтага твору прымушае адчуць прыгажосць і сілу беларускай мовы. Беларуская мова – гэта наш скарб. Гэта тое, што вылучае нас сярод іншых народаў свету. Гэта тое, што мы павінны захаваць. І нездарма наша мова такая меладычная, напеўная, шчырая, пяшчотная, таму што менавіта ў ёй адлюстравана душа беларускага народа. Як вядома, у Беларусі дзве дзяржаўныя мовы – руская і беларуская, але нягледзячы на тое, што амаль большасць насельніцтва размаўляе па-руску, менавіта беларуская мова з'яўляецца нашай матчынай. Вядома, што беларуская мова прызнана ЮНЕСКО адной з самай мілагучнай у свеце. І якраз аб гэтым пісаў вялікі беларускі пясняр Піман Панченка. Калі ён прыехаў у Мінск, пасля вайны ён казаў, якая прыгожая матчына мова, якія прыемныя родныя словы. Яна мілагучна да гука майго, як звонкае дзе, як глухое чаго. Таму сёння мы яшчэ раз аддаём дань нашай мове, нашай радзіме, нашай павагі, нашай беларускай спадчыны. Характэрна, што большую частку удзельнікаў склала студэнцтва. Сярод іх былі як тыя, хто штогод правяраюць сваю пісьменнасць, так і тыя, хто вырашыў напісаць дыктоўку ўпершыню. Напрыклад, Лізавета Урублеўская. Дзяўчына ўпэўнена, удзел у акцыі – гэта яе грамадзянскі абавязак і выдатны спосаб падтрымаць роднае слова. Удзел у рэспубліканскай дыктоўцы – гэта не проста праверка пісьменнасці, а гэта важны крок у будучыню. Мне, як будучаму ўрачу, трэба мець зносіны з пацыентамі, і калі я буду лепей разумець іх культуру, то я буду лепшым врачом. Да рэспубліканскай дыктоўкі далучыліся і Гродзенскі дзяржаўны гісторыка-археалагічны музей. Адметна, што такое мерапрыемства праходзіла тут упершыню. Стаць удзельнікам акцыі мог абсалютна кожны. Традыцыйная дыктоўка не проста праверка пісьменнасці, гэта глыбокі сімвал любові да роднага слова, даніна павагі традыцыям, гісторыі і багатай культуры беларускага народа. Дар'я Лаўрышына, Андрэй Белятка, тэлерадыёкампанія Гродна.